Салюту навчив і кари геамікой. Вітаю всіх, шановні сябри. Запрошую вас на наше мероприємство, присвячене мові есперанто у Менску, яке відбудеться завтра, 14 снежня. 14 снежня – це день народзінаў Людвіга Лазара Заменгофа, чоловіка, який і створив мову есперанто, а так само день есперанто літератури. Ми збираємося у творчій просторі Парасон по адресі вулиця Миколая Дрозда, 7, станція метро Молодежная. Мы поговорим про гісторыю, культуру і супольнасць гэтай мовы, а таксама пра рух мовы эсперанто на Беларусі і сувязі паміж Беларуссю і мовай эсперанто. А таксама на наступны дзень, 15 снежня, мы збіраемся ў Гародні, у канферэнц-зале гатэля Нёман, вуліца Падольская, 37. Мы таксама паговорым і пра Гародню, і пра эсперанто, і пра Заменгофа, які доўгі час жыў у Гародні. Запрашаем усіх, будем рады бачыць усіх. Бонвенон альчиуй, кай джис бальдоў. Уся дадатковая інфармацыя будзе ў апісанні.